Чаму узорнай пары Белліту Янка Купала і Якуб Колас заўжды на другім месцы? Якія якасці дапамаглі яму перажыць 30-е гады? Што Колас пісаў пра маскоўшчыну, а што напісаў у сваім запавеце, які доўгія гады трымалі ў таямніцы? З вамі Наста Суханосік у перадачы «Смаленне віпрука». Сёння пра Якуба Коласа. Не таго са школьных хрэстаматыў, якога трэба прачытаць за выходныя, адмучацца, а пра сапраўднага, жывога, пра чалавека Канстанціна Міцкевіча. Ну што, пагналі! Часам здаецца, што Якуб Колас ужо нарадзіўся класікам, вялікім, такім, якім мы яго бачым на плошчы, яго імя ў Менску з вусамі, з цяжкімі думкамі ў вялікай галаве. А ўнізе, калі спусціцца ў метро, нас атачаюць яго персанажы на калонах. Проста храмавы комплекс нейкі, але гэта ж не адразу. Канстанцін Міцкевіч, будучы Якуб Колас, нарадзіўся ў 1882 годзе ў сям'і палясоўшчыка на Стаўпечыне. Гэта Панямонне, цэнтральная Беларусь. Лясная тэма, глуш, пушча, дрыгва будзе суправаджаць яго герояў заўжды. Роўна і сам вобраз ляснога чалавека са зброяй. Гэта важна. Чаму? Бо Колас ствараў архетыпы нацый, вобразы, патэрны паводзінаў. Ляпіў Беларусь. Сымон Музыка – балада пра хлопчыка са скрыпцамі, напоўненая музыкай. Новая зямля – эпас пра беззямельных сялянаў, якія спрабуюць пераадолець радавы праклён, зламаць лёс, атрымаць тую самую зямлю. На ростанях – трылогія эпапея пра Беларусь і беларусаў, якую Колас пісаў усё жыццё. А яшчэ Колас умеў гаварыць маніфестамі. «Я мужык, а гонар маю. Гнуся, але да пары, я маўчу, трываю, але скора загукаю, стрэльбы, хлопчыкі, бяры». Гэта 1909 год. Прычым Колас пісаў гэтыя радкі ў турме, на Валадарцы ў Менску. Сядзеў за палітыку, вядома. Цікава, што адзін з яго ранніх псеўданімаў – Агарак. Прыкольна, правда? Каб у нас народны паэт быў Агарак. Купала і Агарак. Як вам? Але агаркамі называлі выбітых сацыяльнага жыцця інтэлігентаў, тых, каго расейская ўлада рэпрэсавала за антыдзяржаўную дзейнасць. Турма для Коласа стала школай. Там ён навучыўся не толькі хаваць грошы ў барадзе, трымаць абшак камеры, каб не знайшлі на вобшуках. Гэта палітычная школа і таблетачка ад наіўнасці. Яшчэ адной школай была вайна. Першая сусветная. Там, дарэчы, Колас быў лепшым стралком у роце. Любоў да зброі захавалася ў яго праз усё жыццё. А яшчэ праз тую вайну ён трапіў у Курскую губерню, на маскоўшчыну, як ён сам казаў. «Татарскі тут народ дружа», піша Колас у лісце да Купалы ў 1918 годзе. І гэта таксама школа. Мы іншыя, мы асобны народ. То бок, да кніжнага досведу дадаваўся рэальны, жыццёвы. І ўжо гэты досвед ён пераказваў у сваіх кніжках. 1920 год. У Вільні Максім Гарэцкі выдае гісторыю беларускай літаратуры. І Колас там прапісаны як класік, жывы класік, у 38 гадоў. На той час ён ужо добра вядомы як адзін з аўтараў нашай нівы. Аўтар зборнікаў «Песні жальбы», «Днём на удар», «Родныя з'явы», апавяданні. За гэта яго і любілі. Цікава, што ўсе свае галоўныя творы Колас пачаў пісаць яшчэ да рэвалюцыі. Завяршыў іх недзе ў сярэдзіне 1920-х, а далей або дапісываў, або ствараў ужо ідэалагічна правільныя сюжэты. Праз калена, як аповесць «Адшчапенец», пра калектывізацыю. У сярэдзіне 20-х Коласа бярэ ў абарот савецкая гіт-машына, бо пісьменнік – гэта прапагандыст. Калі варожы, то да сценкі. Калі свой, то пасадзіць у клетку, а з яе давай, пішы. Таму беларускія школьнікі ў 30-х ведалі Коласа не па «Мой родны кут, як ты мне мілы», а па аповесці «Дрыгва». Гэта гісторыя пра дзеда Талаша, хтанічнага ляснога партызана часоў грамадзянскай вайны. Але цікава, чаму назва кнігі «Дрыгва», а не «Талаш»,
па імені галоўнага героя? Пытаннічка. Трэба пра героя, а тут нейкая дрыгва. Нават на расійскую мову фіг перакладзеш. Дрыгва, трясіна, а па-польску як мокрадва. Што? Сам герой твору, дзед Талаш, цалкам рэальны персанаж. Цікава, што пазнаёміліся асабіста яны ўжо пасля напісання дрыгвы. Ёсць кінахроніка, дзе пісьменнік са сваім героем ганяюць чаі, размаўляюць. Але рэальны Талаш аказаўся крэатыўным мужиком. Коласа ён тэрарызаваў, дзяліся ганарарамі, а яшчэ папраўляў, тыпу, вось тут я забіў не 3, а 5, ну і так далей. Сам твор падаецца звычайнай савецкай агіткай, але Колас вывеў беларускі архетып самотнага ляснога забойцу. А вось цэнзура і сам дух часу даклеіў гэтаму персанажу чырвоны бантик. Лясны забойца стаў чырвоным партызанам. Гістарычны Талаш, дарэчы, так і не ўступіў у калгас. Нафіг яму той калгас, ён сам сабе гаспадар. Але пра гэта школьнікам, канешне, не распавядалі. Можна падумаць, што Колас быў залюблены савецкім начальствам. Купаўся ў славе, выступаў па радыё, атрымліваў узнагароды. Але гэта толькі ў кінахроніцы ўсё прыгожа. Яшчэ ў 26-м годзе, адразу пасля атрымання народнага паэта, Колас фігуруе ў крымінальнай справе антысавецкага падполля. Гэта расстрэльны артыкул. У 30-м яго прымушаюць каяцца за нацыяналізм. У 38-м на піку рэпрэсіяў да яго прыходзяць з вопшукам, шукаюць зброю. Здаецца, усё, канец. Як ён выжыў? Шэф БССР Панамарэнка запрошваў у Сталіна санкцыю на ліквідацыю Купалы і Коласа. Але Сталін адмахнуўся. Пачакаем, давай лепш ордэн дадзім. Абодвум. А там будзе бачна. Праўда, Купала пасля гэтага загадкава зваліўся ў лесвічны пралёт. З кім не бывае, праўда? А Колас выжыў. Панамарэнка пасля вайны нават набіваўся да яго ў сябры і расказваў, як ён яго ратаваў перад Сталіным. Добры чалавек. А вось Коласаў дзядзька, Язэп Лёсік, не выжыў. Яго замардавалі савецкія органы. Малодшы брат Коласа Міхась Міцкевіч збег на эміграцыю, то бок махровы вораг народу. Усе згадкі пра яго былі прыбраны з біяграфіі пісьменніка, нібы і не было ў яго брата. Ну, а Коласа адправілі на пачэсную пенсію у Акадэмію навук. Там ён і працаваў да канца жыцця, у тым ліку ствараючы беларуска-расейскі слоўнік разам з Кандратам Крапівам. На кадрах таго часу ён ужо стомлены жыццём, асірацелы чалавек, бо ягоныя сябры у магілах. А Беларусь дзе? Правільна, у кнігах, бо вакол ужо расейшчына. Нагадаю, што калі вы лічыце нашу працу вартай, давайце рабіць разам. Усе спасылкі для данатаў пад відэа. Таксама не забывайце пра падабайку і падпіску на наш канал, калі вам бяспечна. Дзякуй. Ну, пагналі. Якуб Колас не чалавек, а тая маска, якую яму прыклеілі ў БССР, нейкі вясковы вусаты дзед. Нават на кінахроніцы, то ў полі ходзіць, то ў лесе, то з нейкай лейкай, аграрый, крэпкі хазяйственнік. Ён нібыта і не быў малады ніколі, у горадзе ніколі не быў. Савецкая крытыка яму і прыклеіла лейбл «Добры знаўца беларускага сялянства». Вось там і сядзі, хочаш жыць, не высоўвайся. А вось зусім іншае апісанне Коласа. Перада мной сядзеў чалавек з вусікамі і эспаньолкай у такой задумлівай рамантычнай позе, што ён мне здаўся падобным да аднаго з герояў Александра Дюма. Не то Партос, не то нехта іншы з мушкецёраў, узгадываў Заір Азгур. Колас добра граў на скрыпцы, адсюль і вобраз Сымона Музыкі, шмат у чым аўтабіяграфічны. З Купалам Колас не толькі выпіваў, але і граў у шахматы. Насамрэч, яны былі не столькі сябрамі, колькі канкурэнтамі. І на літаратурным полі, і з-за шахматнай дошкай. Колас быў бібліяфілам, так. Яго бібліятэка згарэла ў часе вайны ў Менску. Пасля вайны ён пачаў збіраць кнігі нанова, і там
Сапраўдныя скарбы, выданні 19 стагоддзя, матэрыялы па гісторыі вялікага княства літоўскага, нашаніўская літаратура. У 1953 годзе Колас напісаў цэлы артыкул пра тое, як сеялі жыта ў 16 стагоддзі ў ВКЛ. Маўляў, во як трэба, а не тое, што вы тут робіце. Колас добра адчуваў стыль персанажаў і таму троліў калегаў па цэху. Эпапею Міхася Лынькова «Векапомныя дні» ён наогул разнёс. У рамане шмат няверных, а таму фальшывых сітуацый. Усе немцы, за нямногім выключэннем, падаюцца надзвычай наіўнымі, глупымі, абмежаванымі. Звяртаюць на сабе ўвагу і прозвішчы персанажаў рамана: Дудок, Дудзік, Паддудзік. Якое апраўданне можа быць для прозвішча сумленнага савецкага чалавека, як Масладуда? То бок увесь гэты масавы прымітыўны белліт з дудзікамі і масладудзікамі Коласу насамрэч не заходзіў. Таксама ён крытыкаваў і кампазітараў. Маўляў, за доўгія гады мы так і не дачакаліся песняў, якія можна было б спяваць за сталом у добрай бяседзе. Кароч, што вы пішаце? Хто вы такія? Але яшчэ больш катэгарычна Колас выказаўся ў сваім запавеце перад смерцю. 13 жніўня 1956 году ў 13 гадзін 20 хвілін народны паэт Якуб Колас памёр за пісьмовым сталом у кабінеце. Але перад самай смерцю ён паспеў занесці ў ЦК Кампартыі ліст, які пісаў шмат месяцаў. Ліст пра тое, што ў абрэвіатуры БССР «Б» лішняя літара, бо нічога беларускага ў краіне не засталося. Спрэс-русіфікацыя. Вось пару цытатаў. Установы сталіцы вывелі з абіходу беларускую мову. На ёй не вядзецца перапіска, на ёй не гавораць з наведвальнікамі, у гарадах няма беларускіх шыльд і надпісаў. Акадэмія навук, якая павінна быць цэнтрам беларускай навукі, не карыстаецца беларускай моваю. У вузах, тэхнікумах, школах выкладанне не вядзецца па-беларуску. Наша мова выкладаецца кепска, робіцца нялюбым прадметам. Беларускіх школ мала, яны размешчаны на ўскраінах, у горшых будынках, у горшых умовах, каб малыя дзеці не маглі туды дабрацца. Беларускую мову можна пачуць у тэатрах і па радыё. Але што гэта за мова? Гэта непрыхаваны здзек. Моладзь пачала нігілістычна адносіцца да мовы. На што яе вывучаць, калі яна не мае практычнага прыстасавання? І так далей. Здаецца, усё гэта напісана сёння, а не 70 год таму. Тысячы людзей, якія ў Менску прыйшлі на развітанне з Якубам Коласам, канешне, пра гэты зварот не даведаліся. Запавет пісьменніка давёў да шалу партыйнае кіраўніцтва і быў схаваны пад сукно. А як вы думаеце, навошта Колас, які доўгія гады быў асцярожны, маўчаў, усё ж не вытрымаў і напісаў гэта? Ці сапраўды верыў, што партыйнае кіраўніцтва апомніцца, а Беларусь стане Беларусю? Пішыце ў каментарах, калі вам гэта бяспечна. А на сёння ўсё. Чытайце, глядзіце, абмяркоўвайце сваё. Убачымся. Пакуль-пакуль.